У новым годзе новыя жыхары. 10 деток нарадзіліся ў першы дзень 2015 года ў Брэсцкім абласным радзільным доме. Хто сталі першынцамі, ведае Людмила Салдзіна. По родовому аддзяленню Брэсцкага абласнога радзільнага дома крык першага нованароджанага раздаўся 1 студзеня роўна ў 4 гадзіны. На свет з'явіўся хлопчык вагой 3 кілаграмы 580 грамаў, першыніцу сям'і Марыны і Вадзіма Шыліцюкоў. Маленькі Ігнат, менавіта так вырашылі назваць яго бацькі, не дазволіў сваёй маці сустрэць Новы год за святочным сталом. Аднак аб гэтым ніхто не шкадуе. Зусім наадварот, уся сям'я безмежна шчаслівая. І нараджэнне дзіцяці менавіта ў Новы год лічаць самым вялікім падарункам у жыцці. Лично такой подарок новогодний себе, семье, все большой. Все были очень рады. До последнего не спали, ждали. Скажу, ну наконец-то такой новогодний подарок получился. Следом за маленьким Ігнатам зрабіў падарунак усім родным і нованароджаны хлопчык Алена Кашалюк. Правда, яго маці паспела сустрэць бой курантаў дома. Я еще дома встретила, потом уже поехала домой сюда. Пол-третьего уже где-то были в отделении, и уже в 5:20 родили. Рады, что есть второй малыш, что родился. Счастье. Нованароджаны хлопчык – другі сын у сям'і Кашалюкоў. Дома яго і маці з нецярпеннем чакаюць бацька Сяргей і 2-гадовы брацік Мікіта. Усяго ў першыя суткі Новага года ў абласным радзільным доме на свет з'явілася 10 дзетак, 7 хлопчыкаў і 3 дзяўчынкі. Гэта ў 2 разы больш, чым на 1 студзеня мінулага года. Таму не выключана, што гэтыя немаўляты дадуць старт новаму рэкорду Брэсцкага раддома. За год у нас произошло 6349 родов, что на 130 родов больше, чем за 2013 год. Ну и судя по тому, сколько родилось детей у нас за первое число текущего Нового года, мы можем сказать о том, что темпы нашей работы снижаться не будут, что нас, конечно, радует, потому что результаты нашей работы – это очень приятный результат. У нас рождаются здоровые детки. Жыццё не стаіць на месцы, яно працягнецца ў гэтых немаўлятах. У радзільным доме ўсе, і маці, і медперсанал вераць. І Новы год, і ўсё жыццё гэтых дзяцей абавязкова будзе добрым. Людмила Салдзіна, Александр Сівіцкі, абласныя навіны, Брэст.